Лухта і правакацыя. Гэтак польскі бок адрэагаваў на сюжэт пра затрыманне паляка, які нібыта здабыў дакументы вучэнняў «Захад-2025». Ці быў шпіён? І навошта Менску спатрэбіўся чарговы закладнік у адносінах з Польшчай? Ірына Дарафейчук працягне. Вы задержаны Комитетом государственной безопасности Республики Беларусь. На затрыманне контрвыведкай КДБ грамадзяніна Польшчы адрэагаваў міністр замежных справаў гэтай краіны Радослаў Сікорскі. Мы ведаем, які гэта рэжым, ведаем, чаго ад яго чакаць. У нас жа ўжо ёсць польскія вязні ў беларускіх турмах, у тым ліку Анджэй Пачобут і не толькі. Сюжэт на беларускім тэлебачанні выйшаў напярэдадні ўвечары. У ім паказалі затрыманне нібыта польскага шпіёна. Гэта 27-гадовы грамадзянін Польшчы з Кракава. Як сцвярджае прапаганда, затрыманы меў пры сабе дакумент, датычны расійска-беларускіх вучэнняў. Об организации подготовки и участия в ССУ «Запад-2025». Сцвярджаецца, што разам з палякам затрымалі грамадзянаў Беларусі, але гэтых асобаў у сюжэце не паказалі. Не згадалі і пра тое, што затрыманы быў манахам. Польскі манах, паводле версіі Беларусі, нібыта атрымліваў сакрэтныя матэрыялы, звязаныя менавіта з вучэннямі «Захад». Нашыя службы абсалютна выключаюць, каб мы прынялі такога кшталту правакацыі ці лухту з беларускага боку. Ці можна верыць, што паказанае лукашэнкаўскаю прапагандай відэа сапраўднае, а не пастановачнае затрыманне? Как правило, все эти материалы, все эти оперативные видео, фотосъемки, все это находится под грифом «секретно», и никто, как правило, это сразу же не показывает. Эксперты лічаць відэа спробою рэжыму падвысіць градус стасункаў з Захадам. Разом з узмацненнем міграцыйнага крызіса, пра які кажуць літоўскія ўлады, затрыманне польскага грамадзяніна з абвінавачваннямі ў шпіянажы, акурат наконт вучэнняў «Захад», гэта, канешне, частка правакацыі і гібрыдных атак Менска супраць Захада. Да таго ж, неўзабаве ў Беларусь павінен прыехаць прадстаўнік Ватыкану, дадае Владзімір Жыгар. Нельзя исключать ситуацию, при которой Лукашенко покажет себя таким добрым, таким гуманистом и отдаст представителю Ватикана, данного задержанного гражданина Польши, но и будут именно выставлять это как вот акт некой гуманности со стороны Лукашенко. Польскія ўлады паабяцалі хуткі адказ на затрыманне свайго грамадзяніна. Зараз для Польши і для ўсіх тых, хто настроены на ціск на рэжым, гэта будзе яскравая ілюстрацыя, яскравы аргумент, чаму трэба працягваць ціск і чаму вось гэтыя перамовы, фактычна зараз прывялі проста так да ўзмацнення каштоўнасці палітвязняў і новага затрымання. Напрыканцы жніўня ў інтэрв'ю польскаму выданню nchas.info намеснік кіраўніка Берасцейшчыны скардзіўся, што Польшча, нягледзячы на ўсе намаганні беларусаў аднавіць добрасуседскія стасункі, нават не хоча пачынаць дыялогу. Пры гэтым міграцыйны ціск расце. Цягам лета польскія памежнікі зафіксавалі амаль 14 000 спробаў парушэння мяжы, што на 83% больш, чым за мінулае лета. Таму Польшча працягнула дзеянне буфернай зоны да 4 снежня. Ірына Дарафейчук, Белсат. Павел Латушка падаў пазоў аб ахове гонару і годнасці ў акруговы суд Варшавы ў сувязі з абвінавачваннямі яго ў сексуалізаваным гвалце. Тым часам аб'яднаны пераходны кабінет выказаў поўны давер і падтрыманне Павлу Латушку. У адмысловым звароце дзеянні Вольгі Карпушонак назвалі часткай інфармацыйнай кампаніі спецслужбаў рэжыму, накіраванай на дыскрэдытацыю дэмакратычных сілаў і іх прадстаўнікоў. У дакуменце падкрэсліваецца, ніякіх фактаў ці доказаў, якія б пацвярджалі б абвінавачванні ў гвалце, не пададзена. Беларускі ўрад вызначыў пералік прафесіяў, для працы ў якіх мігрантам давядзецца пацвярджаць валоданне адною з дзяржаўных моваў у Беларусі. Тая ж пастанова зацвярджае парадак правядзення лінгвістычнага экзамену для замежнікаў. Адметна, што ў спіс увайшлі медычныя спецыяльнасці і сфера паслуг. Міністэрства адукацыі павінна вызначыць месцы правядзення экзаменаў. Запісваць працаўніка з іншай краіны будзе працадаўца, але плаціць будзе сам работнік. Тэсты будуць праходзіць штомесяц 15-го дня. Адзначаецца, што пытанні для кухараў і лекараў будуць аднолькавыя. У склад экзаменацыйнай камісіі увойдуць не толькі выкладчыкі, але і супрацоўнікі аддзелу грамадзянства і міграцыі. Тым часам выданне «Позірк» заўважыла, што на сайце пакістанскага бюро працаўладкавання за мяжой ужо размешчана больш за 250 вакансій у нашай краіне. Адметна, што 200 з іх прапанова працы ў сферы пераапрацоўвання рыбы і морапрадуктаў з заробкам каля $500. У пакістанскім сегменце тык-току тым часам шырацца ролікі з чэргамі пад беларускім пасольствам. तुम्हारा वीजा कब लगेगा? आप वो बात क्यों पूछते हैं? अरे जो बताने का
Ізноў пра ролік, толькі гэтым разам пра тое, што з жудаснымі умовамі, у якіх утрымліваюцца жывёліны ў Чавускім раёне, зрабіўся вірусным у тыктоку. Праблема зусім не новая, а паводле шматлікіх падобных відэа сістэмная. Да таго ж Белпол здабыў дакументы з вынікамі нядаўніх ветэрынарных правяранняў на жывёлагадоўчых аб'ектах Гомельскай вобласці. Што не так, разбіраўся Владислав Корсак. За 2 дні ў тыктоку гэтае відэа з Чавускага раёну паглядзелі больш за 200 000 разоў і пакінулі пад ім каля 4000 абураных каментароў. З вядомага разносу, які Лукашенко ўчыніў у кароўніку, прайшло больш за 6 гадоў. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все там. Праблема ў комплексным заняпадзе беларускай вёскі, лічыць былы аграном Зміцер Лупач. Моладзі зараз наогул не астаецца, наколькі я ведаю. А застаюцца тыя людзі, якія не могуць ужо нікуды паехаць, і гэта або тыя, хто злоўжываюць алкаголем, або пенсіянеры, або якісь там трох інвалід, ну, на якіх крычы, не крычы, там колькі яму прадпісанняў не выстаўляй на ферму, ну, нічого гэта не зменіцца. Сістэмнасць праблемы пацвярджаюць і вынікі правяранняў, праведзеных інспектарамі ветэрынарнага нагляду сёлета ў чэрвені ў Гомельскай вобласці. Адпаведныя дакументы трапілі да ініцыятывы Белпол. З іх вынікае, што на дзясятках правераных фермаў для быдла, свінакомплексах, птушкафабрыках, мясакамбінатах антысанітарыя. Да таго ж жывёлу не кормяць і не лечаць належным чынам. Это издевательство, понимаете? Голодные и по колено в говне. Вось толькі адзін з мноства прыкладаў. Па выніках правярання на аб'ектах саўгаскамбінату СОЖ ветэрынары выявілі тую самую загнойнасць, адсутнасць падсцілак, раскіданы па выгульным дворыку бруд, адсутнасць сартавання быдла паводле вагі. У клетках, доміках для цялятаў тырчалі цвікі. Гадамі не расчышчаюць і не абразаюць капытоў жывёлінам, няма зацверджаных рацыёнаў іх кармлення. Сам ведаю па досведу, як я працаваў, што ў першую чаргу трэба забяспечыць жніво, каб там убіралася на полі, а ўжо тую падсцілку прывезці на ферму добра атрымаецца, добра не атрымаецца. Ну, такі падход, бо вядома, што это не сваё. Адметна, што падобныя правяранні паказваюць праблемы не толькі ў жывёлы, але і ў работнікаў. Тая ж антысанітарыя на месцы працы. Не дэзінфікуецца спецадзенне і транспарт. У некаторых гаспадарках цялятніцы вымушаныя даглядаць удвая больш цялятаў за норму. Владислав Корсак, Белсат. Тенісістка Арына Сабаленка выйшла ў фінал адкрытага чэмпіянату США па тэнісу USA Open 3-й год запар. Сёння ўночы беларуска ў 3 сетах перагуляла ў паўфінале амерыканку Джесіку Пегулу. Увечары ў суботу ў фінальным двубоі дзейная чэмпіёнка USA Open Арына Сабаленка згуляе за амерыканкай Амендай Анісімавай, якая ў сваім паўфінале перамагла Наомі Осаку. Сустрэча распачнецца 23 гадзіне менскага часу. Незалежна ад выніку фіналу беларуская спартоўка захавае за сабой званне першай ракеткі свету.